Дзякуй, доктар. Менавіта такую фразу адлюстравалі на пляцу прадстаўнікі 38-й дэсантна-штурмавой брыгады. Падчас флэшмоба было задзейнічана каля 500 ваеннаслужачых. Думкі на лістку паперы, трэніроўкі і відовішчны вынік. Падзяку медыка можна было назіраць з вышыні птушынага палёту, а таму захаваць відовішча дапамаглі сучасныя тэхналогіі. Усё здымалася на квадракоптер. Зараз відэа знаходзіцца ў адкрытым доступе на YouTube. Мы решили поддержать всех медиков, которые борются с пандемией в Республике Беларусь, во всем мире. И отобрали лучших военнослужащих, которые проявляют себя именно в плане строевой выправки, строевой подготовки, для того, чтобы поучаствовать в данном мероприятии. У фінале вайскоўцы разгарнулі нацыянальны сцяг Беларусі і страевым крокам пранеслі вялікае палотнішча. У дэсантна-штурмавой брыгадзе адзначылі, што ўсе вайскоўцы здаровыя. Заняткі мерапрыемствы па баявой падрыхтоўцы тут праходзяць па плане. Аднак наведванне байцоў і звальненні часова абмежаваныя.